эти огня цвет ручник. В гуде, завея за окном, гуде без отпочинку, але окна над ручником сілился дзяўчына. Яна не лічыць гадзін, складае сцены карты. Ні цэменту, ні дзяглін не трэба ёй дакладна. Клубачок нітак на акне, а рынка вышывае, і вось на белым палатне хаціна жывая. Дзе адшукала тую зорь, рыблівая арынка, сябе ўз'явіце лета, бор, далёкія сцяжынкі. Дзяўчына з вуліц гарадскіх прыйшла з сябрамі ў вёску. Прымалі там гасцей малых, калгаснікі па-свойску. Паілі свежым малаком, вінамі частавалі, і ў скрынях з вышытым дабром гасціны адчынялі. А ў скрынях скарбы, тайнікі, там розныя карункі, абрусы, цударушнікі да свята падарункі. Ужо узыходзіць маладзей, завея спіць сівая, не спыць арынка, і ручнік дзівосны